Яны абодва гуманісты і паэты, жылі ў розныя эпохі і, здавалася, сустрэцца ніяк не маглі. Свае погляды і светаадчуванні адлюстроўвалі праз паэзію. Галоўны герой у творчасці – чалавек і яго псіхалогія, але прадстаўлялі гэта па-свойму. Адзін больш абагульнена, а другі праз дэталі. Іх творчасць – гэта філасофская лірыка, і падымалі яны адвечныя пытанні чалавецтва. Можна сказаць, што іх творчасць у нейкім сэнсе надрэлігійная, па-за часам, нават глобальная. Цікава тым, што, па-першае, кнігі Амара Хаяма ў перакладзе на рускую мову з асабістых бібліятэк сыноў Якуба Коласа, Даніла і Міхася Канстанціновіча. Вось гэтаксама шахматы ёсць, якія належалі Якубу Коласу, і, адпаведна, ёсць цікавыя радкі Амара Хаяма пра шахматы. Зала нібы падзелена на дзве часткі – Якуб Колас і Амар Хаям. Наведвальнікаў адразу сустракаюць іх бюсты і партрэты. Яшчэ Рыгор Барадулін перакладаў на беларускую мову вершы Амара Хаяма. А зараз творчасць Коласа збіраюцца за гэты год перакласці на фарсі, каб жыхары іншай краіны змаглі больш падрабязней пазнаёміцца з беларускім класікам. Пасол Ісламскай Рэспублікі Іран Саід Ярі, ён сказаў, што ёсць сапраўды ідэя і жаданне, каб у наступным годзе выйшла зборнік паэзіі Якуба Коласа менавіта на фарсі. Сям'я Коласа цікавілася творамі персідскай культуры, нават некаторыя былі размешчаны ў бібліятэцы паэта, а яго малодшы брат вывучаў постаць Амара Хаяма. Цяпер усе гэтыя рэчы размешчаны ў музеі літаратара.